На уваход буде номер 38. Коли ласка поміж статями будем співати спів «Аберамусте Христе» номер 47.
и с Духом Твоим. О Jezu, Zbawca nasz i Boża, Добрыня бясконцая и любовь неспостигальная, любим Тебе, шкадуем за все грехи свои, хочем пройти услед за Тобою по Твоей болезной крыжовой дороге, как ушановать муку Твою, как научиться жить, терпеть, помирать по воле Божьей воли. Прагнем отримать все отпусты, які дає нам Костел, и отдаровать их за души померлых и за наверхание грешников. Разом с Марией, Матью Болесной, мы просим у Езу этот крыжовый шлях, який прошел Ты, чтобы здобыть нам откупление на Кальварии. Покорно просим Тебя, учини, как разважание над головными таинствами Твоих покутов наполнило наше сердце жалем за грехи и удячностью за Твою любовь на нас. Яки за нас терпела драна, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стация первая, Иисус на смерть осужденный. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. На то кричав і крижуй, на то забився, що ще зовсім недавно і он вітав Єзуса слово негасанно. Люди здрадили ему и потребовали у Пилата ягоной смерти. Полохливый Пилат вынес несправедливый присуд, и он осудил саму правду, криводушно обмывши при этом руки. Иисус принял суд молчки с годностью, не захотел говорить со своими судьями мовою силы, але заговорил с ними молкливою мовою. Дозволь нам завсёды отважно, не кривячи душою, визнавать себе нашего Пана и Бога. Отче наш, Который есть, святися имя Твое, приди каем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. запротестовать, але он принял крыж, який был опущенный на ягоные плечи рейцом и ускладены людьми. Люди еще не ведали, что ускладаюсь на плечи Иисуса крыж своего избавления. Иисус это ведал и тому принял ганебную приладу катования с рук разъюшенных людей с любовью и покорой. Иисус ласкавый, у кожного з нас крыж, кожный тяжкий, але мой крыж мае сенс толькі тады, калі ён маленькая частинка твайго крыжа. Дазволь жа, мой Пане, не згубіць мне гэтага сэнсу, не уникаць цяжару крыжа. Падтрымай мяне пад гэтай ножай, дапамажы мне нават пад цяжарам крыжа любіць Цябе, мой Пане, а таксама самаахвярна любіць ближняга свайго. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Христе, смилуйся
первый раз падаем. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Тяжар крижа, який увобрал у себе грехи людские невымерные. Иисус падает под этим тяжаром, как снова подняться и снова вести шляхом терпения, и на этот раз и он не скинул крижа с плечей, не отштурхнул, не разломался, але поволі, крок за кроком понес далей. О Езу найтерпливейший, я столько разов падаю под тяжаром моего крижа, столько разов меня пановая спокуса скинуть его с плечей, как облегчить свое житье. Добрый Езу, не дозволь мне отрымать часовую полегку ценой здрады Тебе. Учини, как после кожного падения у меня находились силы подняться и протягивать свой шлях услед за Тобою. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не угодь нас у спокусу, але збав нас от злого. Стация 4. Иисус устракает свою болесную Матерь. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. На своим крыжовым шляху Иисус устракає Матерь, хіба могла она не прийти на попутливый шлях своего Сына, и она пришла со своим невимовным горем, как еще раз сустреть Сына в позе. Не плакала, не голосила, а только поглядела в очи. Обои яны не промовили ни слова, соправдная любовь не потребує слов. Яна ведала, Сын повинен пройти этот шлях, и пришла разделить его терпение. О Езу, Твою верную Матерь можно сустреть на всех покутливых стежках, и она все ведает, все разумеет, все примає. Дозволь, как моя любовь до Тебе была годной ее материнской любови. Матерь болесная, да поможи мне любить Твоего Сына так, как любишь Ты, и доверить Ему свое житье так, как доверила Ты. Витай, Мария, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Стация 5. Симон Киринеец, да помогай нести крыш. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Церковная ласка Божия напорхала Симона Киринейца. Ему загадали да помогчи осудженному нести крыш, когда Симон еще не ведал, что это ласка. И он зразумеет то и поздней, але Симон да помог нести крыш, и праз гэты чин добрыни стал для нас близким и добрым. Пане Езу, удел у Твоим крыжовым шляху найважнейшая ласка. Коли Ты делишься со мной своим крыжом, як поделился с им, с Киринейцем, я ведаю, Ты любишь меня. Дозволь мне, о Пане, без примусу делить с Тобою Твой крыж, бо счастливый той, кто да поможет нести крыж Христу.
Пошли мне это счастье, Пане, дозволь дзейнічаць у справе збаўлення. Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Стація 6. Вероніка витирає Єзуса у твар. Кланяйся Тобі, Пане Єзу Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Яна вибігла насустрач Єзусу з хустою в руках, забившися на страх і небезпеку, і обсерла його нескривавлений твар. Яна не побоялася поспочуватися судженому, і на очах натовпа засвідчила свою любов, і Єзус узнагородив Вероніку, покинув на її хустині відбиток свого святого обличчя. О Єзу ласкавий, за кожний рух любові ти щодро узнагороджуєш свою любов. Допоможи нам завсёды, не тоючися, любіць і визнавати себе, навіть тоді, коли це буде небезпечно для нашого життя. Нехай Твоє обличчя завсёды нагадує нам цену збавлення, нехай воно назавсёды застанеться у наших серцях, як засталося на хустці Вероніки. Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Стація 7. Єзус другий раз падає. Кланяємся Тобі, Пане Єзу Христе. Бог раскрыши муку свою, свет откупил Ты. Люди толпятся уздовж дороги, той покутливой дороги, яка стала шляхом збавлення, і насміхаються над чоловіком, який йде по тим шляху. Чоловік же падає другий раз, падає у пил і грязь, падає, каб знову піднятися і довжить свій шлях під сміх і крики жорсткого натовпу. Пані Єзу, Твоя настойлівость на крижовому шляху учить нас не соступати з дороги правди, коли навіть жорсткость світу висміює цю правду, переслідує її. Допоможи нам, Пане, не отступиться от Твоей правды, коли навод целый свет отречется от ее. Ойча наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Який за нас терпів Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 8. Єзус промовляє до жінчин. Кланяємся Тобі, Пане Єзу Христе. Бог раскрыши муку свою, свет откупил Ты. Жінчини обступили Єзуса, шкодуючи
сказал им твердо: не по мне плачьте, але сами по себе и по детях ваших. Єзу наймудрейший, Тобі не потрібно наше спочування і жалоба до Твоїх покутів. Тобі потрібна наша віра, любов, мужність, наслідування Твоєго шляху, щирий жаль за грехи. Спошли нам, Пані, ласку, щирого жалю за грехи и мужной любови до Бога и людей. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Jaki za nas cierpił Adam. Jezu Chryste, zmiłuj над нами. Стація 9, Єсус третій раз падає. Кланяємося Тобі, Пані Єсу Христе. Бо простриши муку свою, свет откупил Ты. Как по-справному быть моцним, треба познать свою слабость. Знесилений Єсус падає третій раз, такий великий тяжар грехов чоловіцтва. Але знов подимається, как здійснить справу збавлення тих, чиї грехи притискають його до землі. Єсу найцерпливіше, Твоє третє падіння, найвеликша покора. Твоя любов не ведає межа. Ти завсюди пробачаєш нам, коли ми спотикаємося на своїм шляху. Не покинь мене, о Пане, коли мене хопить сумління і розпач, не дозволь спокусі легкого життя заволодать моим сердцем. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Jaki za nas cierpił Adam. Jezu Chryste, zmiłuj над нами. Стація 10, з Єсуса здираються одіння. Кланяємося Тобі, Пані Єсу Христе. Бо проскриши муку свою, свет откупил Ты. Одинную власність, яку имел Єсус, у Його одобрали, одіння, виткане руками Маті Божої, і відкрилося скривавлене, зранене тіло. Сын Божий став перед усім світом оголений, видадений на здек і зневагу. Покуты того, хто есть сама стиглость и чистиня, это покуты за людскую бессоромность, за загубленный ссором кожного человека. О Єзу тихий и покорный сердцем, дозволь к ссорам, сумление и прага чистини не покидали нас у самых розных життєвих випадках. Допоможи нам, о Пане, у чистині заховати правду свого життя, з якою я неколи стану перед Твоїм обличчям. Допоможи завсюди пам'ятати, що чоловік створений на Твоє подобенство. Отче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Jaki za nas cierpił
и больше не могут оздоровлять, благословлять и чинить добро. Ягоные ноги больше уже не пойдут вандровать по земле. Вандровка скончилась. Святая Иисусова кровь стекая на землю, збавление, ратуя людей от смерти вечной. У хвилины гора и отчаю спошли нам, Пане, ласку, отчуть Твою збавленную кровь, якая надає моцы. Дозволь нам завсёды памятать, что Ты ратовал нас у той час, коли мы прибывали Тебе до крыжа, коли мы хотели перемогчи Тебе, знищить Тебе, Ты ратовал нас з наших тяжких грехов. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Jaki za nas cierpiał Abraham. Jezu Chryste, zmiłuйся над нами. стация 12. Иисус помирая на крыже. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Бог, раскрыши руку свою, свет откупил Ты. Ойча, у Твоей руки отдаю я дух мой, ускликнул Иисус с крыжа до Отца Небесного. Праз тысячегодzi гэтые словы наполняют ягоную смерть великим сенсом для нас збавенным. Бо смерть не страшная, коли за ее порогом, який мы переступаем, услед за Сыном Человечим, нас чакае споткание с небесным Отцом. Своею смертью на крыжи Иисус подаровал человечеству эту махчимость. Иисус милосердный, учини так, как завсёды, коли мы глядим на крыж, в очи наших душаў бачили збавленный сенс Твоей смерти. Не дозволь нам забыть, что у крыжи Твоим и мучение, и избавление, и любовь и наука для кожного из нас. Хвала Отцу и Сыну И Духу Святому, як была спрадвеку, теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. Jaki za nas cierpiał Abraham. Jezu Chryste, zmiłuйся над нами. Стация 13. Иисуса снимают с крыжа. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Бог, раскрыши руку свою, свет откупил Ты. Снявеченное Иисусово тело сняли с крыжа, и крыж опустел. Над телом Сына схилилась верная Мать от стоянки у Вифлееме, и она дошла побач с Сыном до Кальварии. Что у смутку Твоим, Святая Мария, мячом болести пробитое сердце Наисвятейшей Мати умею любить гэтак же, як и у Вифлееме, только теперь яна яшчэ и Мати усяго человечества по заповету Сына, який Он покинул нам, помираючи на крыжи. Езу ласкавый дякуем за тое, что не покинул нас без материнской опеки. Учини, каб гэтак же, як под Твоим телом, снятым с крыжа, Наисвятейшая Мать Божия схилялася и над нами у хвилину нашей смерти. Молися за нас, Мать Божия, теперь и в хвилину смерти нашей. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погожай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды,
Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Стация 14, похование Иисуса. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Здійснилося, крижовий шлях скончився, Иисуса поклали у гробницу, тяжким каменем привалили у вход. Бога забили и тишиня. Заснула спокойно земля, як дитя у колысце бесклопотно. И она може спать спокойно, теперь уже може, бо здійснилося, бо шлях у темры скончився, бо світло уже близько, життя вічне близько, смерть переможена, і завтра буде з мертвих повстання. О Єзу, криниця життя вічного, нема таких слов, каб адудзячыць Табе за гэты цудоўны дар, дар збаўлення, Твоей мукі і ўваскрасення. Ты ведаеш нашу удзячнасць, Ты ведаеш усё пра нас. Прасіць не асмельваемся, дазволь адно спадзявацца, што ў Тваім нябесным валадарстве і для кожнага з нас знойдзецца месца. Хвала Отцу и Сыну И Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Аминь. Які за нас церпів отраву, Єзу Христе, змилуйся над нами, які за нас терпів отрану. Єзу Христе, змилуйся над нами, які за нас терпів отрану. Єзу Христе, змилуйся над нами. Шановні, дякую за супольну молитву, за вашу присутність. Кожний вірник, який у часі Великого посту відбуває розважання крижового шляху, знаходиться у стані свячальної ласки, це значить посповідався, або зробив це не так давно, прийме святую комунію, то, що наступить през некілька хвилин після конференції, може отримати ласку відпустку, відпущення карів за свої гріхи. Подчас сакраменту сповіді нам відпускаються гріхи, але кари, наступства гэтых гріхів далі йдуть за нами. Отсюда у костелі маємо речаїсність чистця, де душі вже без гріхів, але покутують, або, кажемо, очищаються від покарання за ті гріхи, які сповнили. Гэты відпуск можна отримати тільки один раз на протягу дня, коли у вашому житті не було такого моменту, ахвяруйте його за себе, коли уже колісьці мели гэтую магчымасць, ахвяруйте гэты адпуск за кагосьці са сваіх блізкіх памерлых. Каб дапоўніць гэтую адпуск, атрыманне ласкі адпусту, дапоўнім гэтую малітву у інтэнцыях папы Францішка. Веру у Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, праз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего збавления, зышел с неба, и вселовился от Духа Святого,
з Девы Марии, и стался человеком, укрыжаваны так само за нас, при Понским Пилате, был замучены и похованы, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и яко владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, яки промовлял праз пророков. Веру в один и святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, и чакаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Отче наш, который есть в небе, Святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. о Мария, без греху першородного початая, Молися за нас, хто в Тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто Тобою погарджає, особливо за хворих і канаючих. Odczynim nasze serce надійність Духа Святого, закликаючи Його присутності словами молитви, словами пісні. Номер 327. Можете присесть. С Божьей допомогою ще раз один у нашому житті у таким особливим часі розпочинаємо апостольні реколекції. Божая і добра традиція реколекції був час Великого посту, який по-справжньому вельми моцно назначений не тільки літургічними і костельними здареннями у цьому році, переживать кожний год. Відовочно недостатково для нас, для нашого серця, однойче пережити зустрічу з Богом. А потребуємо завжди ніякого протягу, ніякої формації, або ніякого обновлення. Видите, як нікого не заставляє сумніву тоє, що святара запрошають так званая коляда для молитвы у доме, для освячення сім'ї, будинку, майомості кожний год, бо живемо з тижня на тиждень, з місяця на місяць, і різні речі відбуваються у дому, не завжди добре, тому закликаємо Божого благословення кожний год, просячи, щоб цей год був добрий і лепший. Здається, так час реколекцій, це менавіто і увогуле час Великого посту, такий подарунок від Пана Бога, коли можемо з'євангелізувати тое, що вже сталося криху паганським, що вже криху одійшло від Пана Бога, що вже криху стратило свій смак. І у кожного з нас це свої особисті речі. Это может быть мои отношения, это может быть моя вера, это может быть
мои абавязки, пачуццё свайго паклікання. Я ведаю, што за гэты год ад апошніх рэкалекцый сталася з вами. Ведаю, што сталася са мной. І таму таксама, між іншымі, гэта урэгулявана дэкрэтамі і правам кананічным. Кожны святар таксама павінен удзельнічаць у рэкалекцыі такіх святых, такіх сваіх асабістых святарств. Добрая традыцыя, калі мы сур'ёзна адносімся да сваёй веры, но не толькі аднойчы перажыўшы гэты досвед пытання, але з года ў год ці нават некалькі разоў на год, бо гэта і Вялікі пост, гэта і місіі, гэта і парафіяльныя адпусты, гэта і час адвенту і так далей, і так далей. Рыхтуючыся да рэкалекцый падчас свайго невялікага святарскага жыцця, заўсёды пробаваў так падысці да гэтага метадычна і дакладна, шукаючы сэнс рэкалекцый, што гэта за час, дзеля чаго мы тут збіраемся. Ну, хіба маеце шмат абавязкаў і працы ў дому, і чаму так шмат вас прыйшло сёння, што вы атрымліваеце? Другое пытанне, з чым святар едзе да людзей за некалькі сот кіламетраў, каб пабыць тут побач, ці дрэнна было б кожнаму з нас у сваёй парафіі, у сваіх дамах. Сярод розных дэфініцый, рознага разумення таго, што тут будзе адбывацца, цікавая такое паводле духа святого Ігнацыя думка айцоў езуітаў, што гэта час духоўных практыкаванняў, духоўныя упражнения. Ведаеце, калі чуем духоўныя упражнения, духоўныя практыкі, то ўжо няма гаворкі пра тое, што я толькі сяду, альбо прыйду, паслухаю, пайду і нічога не будзе адбывацца ў маім жыцці. Калі практыка, то практыка вельмі канкрэтная. Чаму кладуць акцэнт менавіта на нейкую працу асабістую пасля таго, што я тут перажыву, паслухаю? Таму што, здаецца, вельмі шмат ад Бога патрабуем, і гэта добра. Вельмі шмат патрабуем шчасця, здароўя, усяго найкрашчага, яшчэ цэлы спісак інных рэчаў, разумення Бога, нейкага благаслаўлення для сябе, для сваіх спраў, для сваіх сямей. І калі патрабуем вельмі шмат, то штосьці таксама мы павінны даць. Цікава аб гэтым піша святы Ян ад Крыжа, доктар касцёла, які дакрануўся да менавіта такога містычнага пазнання Бога, што душа можа пранікнуць у скарбы мудрасці і пазнання. Гэта тое, да чаго ён імкнуўся, як святар, як законнік, пазней як доктар касцёла, но менавіта зразумець Бога і дасягнуць іх толькі прайшоўшы праз глыбіні цяжкай працы, праз унутраныя і вонкавыя цярпенні. Калі не жадаеце увайсці ў гэтую дынаміку працы, не спадзявайцеся, застаньцесь, паслухайце, але не спадзявайцеся перамен. Калі здабудзеце ў сваім сэрцы гэтую адвагу крыху папрацаваць, бо і так свае сілы траціце на розныя рэчы, трацім на розныя рэчы, то знайдзіце жаданне, каб крыху болей патраціць іх менавіта на гэтыя Божыя справы. Ад другой дэфініцыі рэкалекцый, найбольш правакацыйнай для мяне, была дефініцыя святара, аднаго біскупа, якога папрасілі правесці рэкалекцыі для кардыналаў і папы рымскага ў Ватыкане, ў рымскай курыі, якія ён распачаў словамі: час рэкалекцыі — гэта пераход ад практычнага хрысціянскага атэізму да жывой практыкуючай веры. Но здаецца, што на гэта можна было бы нам разысціся, бо гэта звучыць як абраза. Ну якія тут атэісты? Якія тут неверуючы? Усе крыжовы шлях, малітва, адарацыя да заўтрашняга дня. Ну якія тут атэісты? Але калі так крыху затрымаемся над гэтымі словамі, то па-сапраўднаму нераз хрысціянства кожнага з нас менавіта назначана такім нашым асабістым практычным атэізмам. Веру тады, калі гэта карысна для мяне. Раблю тое, што карысна для мяне. Выбіраю час малітвы, сустрэчы з Богам тады, калі гэта карысна для мяне. І не трэба тут шматлікіх прыкладаў, калі, жывучы ў хрысціянскай краіне, бачым людзей, якія называюць сябе хрысціянамі, але якія ў касцёле, ў царкве, ў святыні бываюць калі? На Пасху пасвяціць яйкі, калбасу і булкі, і другі раз на
на Божее нараджэнне. Практычны хрысціянскі атэізм, які зусім не збліжае мяне да Пана Бога, але Богам толькі карыстаюся тады, калі мне гэта патрэбна. Прыклад жанчыны, якая даволі часта была у касцёле, практыкуючая, неважна ў якой парафіі, не ў гэтай, і пазней распавядае, што адчыніла нейкі свой склепік і запрасіла святара памаліцца, і пазней людзі сказалі, што ксёндз пасля вас таксама зайшла нейкая там гадалка, нейкая шыптуха і яшчэ штосьці там рабіла. І калі пачалі размаўляць з гэтай жанчынай, кажа: ксёндз, на Бога надзейцесь, а сам не блажай. На Бога надзейся, а сам не блажай. Лепей і ксяндза, і гадалку, і амулеты павесіць, ведаеце, з кожных сторон абараніцца так, каб, напэўна, нічога страшнага не сталася. І можна з гэтага смяяцца, але нераз вялікая частка нашага жыцця пражывае без такой свядомасці таго, што мы аддаляемся ад Пана Бога. І пазней да нейкага крызісу, да нейкай труднай цяжкасці, калі не знаходзячы смаку ў сваёй веры, бо які смак можа быць у бязвер'і, у атэізме, у недаверу, мы увогуле адлучаемся ад Бога, ад сакраментавай малітвы. Сярод розных дэфініцый, напэўна, ёсць і падрыхтоўка да святаў, нейкая духоўная, нейкая такая асабістая, парафіяльная. Маё сэрца найбольш увагу прыкула такія словы разважання не мае аднаго святара, які блізкі для мяне ў сваіх думках, што час рэкалекцыі гэта добра, каб бы быў звычайным простым часам малітвы. Звычайным простым часам малітвы. Малітвы крыху іншай, бо, напэўна, падоўжанай у часе, бо гэта канферэнцыя, гэта набажэнства. Малітвы крыху іншай, бо ў вашай парафіі плюс адзін ксёндз з'явіўся, прынамсі, на гэтыя 2-3 дні. І час малітвы, якую можам перажыць мы самі усе разам. Чаму так проста і звычайна, час вялікага посту, рэкалекцыі трэба, каб быў часам малітвы? Бо менавіта такая логіка нашага Пана Бога. Ведаеце, у крыжы, у смерці на крыжы, у прыйсці нараджэнні Езуса не было нічога такога, што бы людзей пугала, нічога такога, што бы труднага і скамплікаванага. Гэта і ягонае жыццё, і ягоныя навукі былі настолькі простымі і звычайнымі. І цяпер, калі ў такой прастаце і звычайнасці мы падыдзем да гэтых дзён, да гэтых гадзін, можа, мінут нашых разважанняў, малітваў, то гэта будзе добры час для нас. Увогуле, ўсё тое, што мы ў сваім жыцці уключаем у малітву, ці гэта мая праца, мае абавязкі, мой дыпломны праект, не ведаю, маё парафіяльнае жыццё, мои канфлікты, усё гэта тады мае сэнс. Тады, калі мы амальваем сваё жыццё, уключаем, перажываем сваю штодзённасць у малітве. Напэўна, ведаеце, што кожны святар абавязаны раз на тыдзень справаваць святую мшу за ўсіх сваіх парафіянаў. За ўсіх сваіх парафіянаў. Нераз ксяндзы гэта абвяшчаюць, нераз не. І цікава, што гэта імша за ўсіх сваіх парафіянаў адпраўляецца не толькі ў інтэнцыі тых, хто прыйшоў, так? Вам мы паблагаславім, а там з правага боку нашы парафіяне не ходзяць грэшнікі, то праклінаць не будзем, але благаслаўляць, маліцца таксама не. Молімся за ўсіх. Мудрасць касцёла, што не расследуеце нашага чалавечага інтэлекту, розуму, нашых здольнасцей, каб другога чалавека прывесці да Пана Бога, недастаткова. Нераз нашага жадання быць добрымі са сваімі блізкімі, жонкай, з мужам, з дзецьмі, у працы, недастаткова. Трэба малітвы, каб тое там, дзе нашы сілы заканчваюцца, дапоўніў Пан Бог. Уключыць сваё жыццё і перажыць яго ў клімаце малітвы. Нават калі гэта будзе малітва, так званыя пацеры, раніцай, вечарам, ці там на працягу дня, ці 10 кружанца, калі іду на работу. Катэхізіс каталіцкага касцёла кажа вельмі адназначна і проста: жывем так, як молімся, а молімся так, як жывем. Калі мы не задаволены чымсьці на сённяшні дзень, што адбываецца ў нашым жыцці, то маем падказку, распачынаем з гэтых рэкалекцый, з часу малітвы, якую, столькі, колькі нас тут ёсць, спрабуем перажыць усе разам. У такой звычайнасці, у такой прастаце, у такіх
простых разважаннях і часе, якія не толькі будзе перажываць святар, але каб вы далей вынеслі гэта са святыні. Напэўна, вяртаючыся дадому, будзеце размаўляць аб эпідэміялагічнай справах нашай краіны і свету, аб тым, што сталася ў працы, аб тым, што, можа, тут пачулі. І размаўляйце. Айцы касцёла кажуць, што Бог там нараджаецца, прысутнічае, не толькі там, дзе двое і трое ў ягонае імя збіраюцца, але ўвогуле там, дзе людзі пачынаюць пра яго гаварыць. А там, дзе Бог, то там і ягонае благаслаўленне, то там і перамена жыцця, то там і ўмацаванне, то там і ўсё гэтае збаўленне, якое адбылася на крыжы. Таму размаўляйце, вынасіце гэту інфармацыю, разумелую ці неразумелую, што спадабалася, то не спадабалася. Гэта добрыя рэчы, патрэба дзяліцца, патрэба дзяліцца. Ніколі не веру, ведаеце, у такія тэзісы, такія моцныя словы, што одно нейкае спатканне можа пераменіць жыццё ўсё чалавека. І не веру, не хачу верыць, што гэтыя рэкалекцыі раптам пераменяць нашае жыццё, бо большасць з вас, спадзяюся, ўжо і так на гэтай дарозе, добрай дарозе, на добрым шляху збаўлення, нейкага ўпарадкаванага жыцця, нейкай такой вернасці, трывання ў веры, але нераз менавіта кароткія сустрэчы, менавіта з Божай рэчаіснасцю па-сапраўднаму радыкальна змяняюць нашае жыццё. Тое, што ў Евангеліі напісана пра Нікадэма, што чалавек калісьці ў сваім жыцці, кожны з нас не толькі памрэ і васкрэсне, так, як Христос, але павінен нарадзіцца нанова. Павінен нарадзіцца нанова. І менавіта, быць можа, дай Божа, гэты час станецца для вас, для кожнага з нас, такім часам новага нараджэння. Калі мы застанемся такія, якія былі, але нашыя думкі, нашыя словы, нашы учынкі наберуць іншага значэння, будуць іншыя. Сярод усіх гэтых спраў хацеў бы працягнуць нашыя разважанні. Уласціва гэта быў уступ, але другая частка будзе карацейшая. Думкай, якая адносіцца да скарбца касцёла, думкай, якая вынута з-паза літургіі слова сённяшняга дня, словы святога Паўла, скіраваныя да супольнасці, маладой супольнасці веруючых у Карынце, якія гучаць так: вы ведаеце ласку Пана нашага Езуса Христа, што Ён хоць быў багаты, стаў бедным дзеля вас, каб вы узбагаціліся ягоным убоствам. Каб мы узбагаціліся убоствам Езуса Христа. У часе рэкалекцый, у часе такім трудным для кожнага з нас, у часе Вялікага посту. Што гэта за багацце, якім Езус хоча сёння нас узбагаціць? Ці святы Павел не памыліўся? Здаецца, апошнія 2000 год гэта мы узбагачваем Пана Бога. Гэта мы будуем касцёлы. Прабачце, гэта вы будуеце касцёлы. Гэта мы малюем абразы. Гэта вы складаеце ахвяры на ўтрыманне святароў, розныя душпастырскія ініцыятывы. Якім багаццем Езус нас узбагачвае? Но менавіта тым, якое мы адзначаем і святкуем 25 снежня, альбо яшчэ раней, у момант звеставання, калі будзем ужо на наступным тыдні перажываць гэтую урачыстасць, калі слова сталася целам, і бачым, як закончыла гэтае цела, гэтая асоба сваё жыццё. Бог становіцца чалавекам, акрадаючы сябе самого. Тэолагі называюць такое суровае слово, як самазнішчэнне, кеноза Бога, самазнішчэнне, бо месца Бога на небе, а месца людзей тут на зямлі. Знішчае, уніжаецца, прыніжае сам сябе, дзеля чаго, каб менавіта сваім багаццем узбагаціць кожнага з нас. І чулі пра гэтыя словы, можа, не аднойчы, але варта адкрыць сябе менавіта, якім чынам мы можам цяпер карыстацца гэтым багаццем.
но то якая мне карысць з таго, што маю крэдытную картачку, калі не ведаю, які ёсць код да яе, праўда, могуць там быць мільёны, мільярды, але не скарыстаюся з ёю. І маем цяпер гэты дар ад Бога, ягоную прысутнасць, багацце, які нас узбагачвае, паказваючы, што гэты свет не выглядае так, як мы яго бачым. Сярод гэтага свету, як мы яго ўспрымаем, ёсць яшчэ Божая рэчавіснасць. Евангелія не толькі напоўнена, ведаеце, перапоўнена гэтымі Божымі кантрастамі, які Езус кажа: сваім убоствам, сваёй беднасцю я буду вас узбагачваць. Калі хочаце валадарыць, то пачніце служыць. Першыя будуць апошнія, апошнія будуць першымі. Хто хоча зберагчы сваё жыццё, страціць яго. Оказывается, Божая логіка гэтага свету зусім іншая, не такая, як мы прызвычаіліся бачыць. І патрэба веры, каб зразумець менавіта тое, з чым да нас прыходзіць Езус, з гэтым багаццем. Рэчы па-людскі немагчымыя, недарэчныя, бессэнсоўныя набіраюць сваю моц тады, калі да іх дакранаецца Бог. Менавіта багацце, паўтаруся, нейкі дар, які Бог скіроўвае да кожнага з нас. І цяпер, калі задам вам пытанне, ці вы спадзяваецеся чагосьці пасля гэтых рэкалекцый, нейкіх пераменаў, па сцэнарыю у меня напісана, што все павінны адказаць, што так, што спадзяёмся, то менавіта добра ўбачыць гэтае багацце, з чым прыходзіць да нас Бог. Первое, гэта, конечно, дар прастаты, убогасці, з якім Езус крочыць у нашае жыццё, і мы, як хрысціяне, запрошаныя да наследавання менавіта такой убогасці, але не нэнзнасці. Убогасці, не нэнзнасці. Біблія карыстаецца двумя гэтымі тэрмінамі, двумя словамі. Чалавек убогі, беларуская мова дакладна і прыгожа гэта тлумачыць. Усё маё багацце у Бога. А нэнзны, няшчасны, но, здаецца, таксама нейкі бедны чалавек, але пра Бога тут няма і гаворкі. Убогі гэта той, хто мае адвагу жыць істотнымі справамі ў сваім жыцці. Езус быў убогі, бо нават калі пасціўся, галадаў, казаў, што не хлебам адзіным жывы чалавек. Людзі убогія ведаюць, што ёсць справы другасныя, ад якіх можна адмовіцца, а ёсць справы, ад якіх ні ў якім выпадку мы не можам адысці. Пані, калі магчыма, забяры ад мяне гэты келіх, але калі гэта твая воля, то я яго прымаю і вып'ю да канца. Убоства Езуса, у якім праяўляецца жаданне адкупіць кожнага з нас. Бо Езус ведаў, што калі адыдзе ад гэтых справаў, тады ўсё жыццё, усе справы пачнуць сыпацца і руйнавацца. Ёсць справы, якія робяць нас убогімі, сямейнае жыццё, шматдзетныя сем'і, якія згаджаюцца даць жыццё яшчэ аднаму дзіцяці. Коштам якім? Мяркую, што ведаеце лепей за мяне, коштам нейкай беднасці, убогасці, бо ніколі не сустрэў 5-6-7-дзетную шматдзетную сям'ю на отдыхе ў Егіпце ці ў Турцыі, якая ляжыць на пляжы і нічога не робіць, бо гэта немагчыма проста, як так з усімі выехаць. Адмаўляемся ад нейкіх рэчаў, на якія маем права, бо выбіраем сярод усіх гэтых спраў найважнейшае, што можа не абагаціць мяне матэрыяльна, але надаць сэнс майму жыцця. Убогі чалавек гэта не нэнзны чалавек, не няшчасны чалавек. Можа, яму часам не будзе хапаць матэрыяльных скарбаў, дастатку, але ўсё роўна прымае рашэнне, каб больш быць, чым мець. Прыклады святароў, якія падчас пераследу камуністычнага рэжыму былі папярэдзілі аб тым, што могуць трапіць у вязніцу і маглі ўратаваць сваё жыццё, а прымаюць рашэнне застацца са сваімі парафіянамі, застацца са сваімі парафіянамі. Крыху ведаю гэтай гісторыі, можа пахвалюся, але таму што сваёй заслугі гэтым не маю, што мая прабабуля хавала святара ў доме праз 1,5 гады менавіта пад Баранавічамі, бо ён ведаў, што яго схопяць і пастанавіў застацца. І калі так думаю аб сваім пакліканні, адкуль гэтыя шляхетныя добрыя думкі ўзяліся у гэтай галаве, то менавіта думкамі вяртаюся да сваёй бабулі, да сваёй прабабулі, які менавіта хавалі гэтага ксяндза.
убогі чалавек ведае, што ўсяго нельга мець, асабліва, гэта бачна ў такім ментальнасці нашых часоў. Паглядзіце, куды не выйдзем, куды не пойдзем, усё мы павінны мець, усё найлепшае, усё найноўшае. І здаецца, гэта нейкі адзін вялікі падман, які уносіць вельмі шмат непарадку ў нашае жыццё. Нэнзлік, няшчасны чалавек, гэта той, хто мае шмат рэчаў, але другасных і неістотных. Памятаеце прыпаведь Езуса аб багатым чалавеку, якому радзіла раля, поле, і ён кажа: не буду працаваць, не буду нічога зрабіць, зруйную спіклежы свае, пабудую новыя, буду есці, піць і весяліцца. І ўжо раніцай быў момант ягонага пахавання. Убогім яго ніхто не назваў, таму што меў вялікія скарбы, але, здаецца, у ягоных рашэннях, у стылю ягонага жыцця, быў вельмі няшчасным. А паглядзіце гісторыі, я ведаю, вялікіх знаменитых людзей, вядомых на ўвесь свет, якія перажываюць дэпрэсіі, крызісы, маючы дакладна ўсё, што толькі пажадаюць, вось з гэтым вялікім цяжарам і скарбам не могуць аднайсці сэнс і шчасця усяго таго, што маюць. Не спраўляюцца са сваім жыццём. Здаецца, што чалавечае сэрца прагне чагосьці большага. На жаль, дзіўным чынам, найхутчэй у сваім жыцці мы губляем гэтыя найбольш істотныя, найважнейшыя рэчы. Гэта таксама досвід майго жыцця. Ведаю, што варта быць убогім, як Езус, варта ісці гэтай Божай логікай, але гэтая штодзённасць, альбо, можа, тое, як я выхаваны, можа, раны першароднага граху найчасцей забіраюць менавіта памяць аб тым, што найважнейшае. Можа, хтосьці з вас функцыянуе інакш, то дзякаваць Пану Богу. Парадокс хрысціянскіх часаў альбо часаў нашага хрысціянства сучаснага — гэта тое, што каб жыць справамі найбольш істотнымі, тымі, якія ў Бога, тымі, якія нас будуюць, тымі, якія нас фармуюць, трэба згадзіцца на беднасць. Прыклад студэнта, які, атрымаўшы добрую працу ў адной карэйскай фірме пасля універсітэта, справа была ў Карэі, Южнай Карэі, Паўднёвай Карэі, і праз некалькі месяцаў адрокся з гэтай працы, бо, размаўляючы з ім, спытаўся, ці праблема ў грошах, бо некалькі месяцаў таму назад менавіта быў шлюб, нейкія планы на сямейнае жыццё, і ён кажа: не, з грашыма ўсё добра, толькі палітыка і інструкцыі гэтай кампаніі такія, што мы цяжка працуем ад панядзелку да пятніцы, а пазней дырэкцыя называе гэта нейкімі інтэграцыйнымі сустрэчамі, альбо іначай карпаратывамі, якія адбываюцца занадта часта, дзе дазволена ўсё, дзе мы ні за нічога не плацім, і з кожным тыднем гэтыя карпаратывы выглядаюць усё горш і горш. І пазней наступае нядзеля, калі я мог бы быць са сваімі блізкімі, са сваёй сям'ёй, а я не магу быць, таму што я даходжу да сябе пасля труднага тыдня і пасля менавіта гэтага карпаратыва. І зразумеў, што калі далей так будзе працягваць, то і згубіць і тых, каго любіць, і сам загубіцца, і ўрэшце рэшт адыдзе ад Пана Бога. І страціў, стаўся убогім, менавіта выбраўшы тое лепшае, што мог выбраць: веру, сябе самого, сваю свядомасць, сэнс свайго жыцця, сваю сям'ю і блізкіх. Другі чалавек, з якім пазнаёміліся ў хоспісе, хоспіс для анкалагічна хворых бальных, дзе смертнасць была 30 чалавек на месяц. Гэта значыць, калі сёння ніхто не памер, то заўтра памірала 2 чалавек. Каталіцкі хоспіс, дзе паслугоўвалі святары, і клерыкі, і сёстры, пры манаскай супольнасці, і цікава і дзіўна было назіраць там свецкіх, менавіта мужчына, бо, жанчыны, вы больш пабожныя, вы маеце больш чулае сэрца, а тут мужчына, прабачце, які памперсы мяняе, і там ходзіць, і ружанцам моліцца пры паміраючым чалавеку. І пачынаем размаўляць, ці ён тут працуе, ці ён лекар, аказалася, увогуле не меў медычнай адукацыі, і расказаў сваю гісторыю, што некалькі год таму назад, каля 2, ён сам перажыў анкалогію, быў
меў сваю невялічкую фірму, якая рабіла нейкія там рахункі, звязаныя з бухгалтэрыяй. І калі прыйшла хвароба, вядома, што трэба было ўспрымаць усю дзейнасць, і фінансавую, і ездзіць на лячэнне, і выйшаў з гэтай хваробы. І калі ён выздаравеў, хвароба ўстрымалася, і ён зразумеў, што трэба штосьці мяняць. Не быў злым чалавекам, хадзіў да касцёла, веруючым, добрым, але ягоная гісторыя закончылася тым, што далей працягваў працаваць у сваёй фірме, толькі зрабіў сабе 3 дні у тыдні вольных ад працы, бо зразумеў, што жыццё можа скончыцца вельмі раптам. Гэта была серада, калі ён не быў у працы, але весь дзень быў у хоспісе і паслугоўваў, моючы, змяняючы пасцельнае бельё, змяняючы памперсы, падаючы лекі, кормячы людзей хворых, анкалагічна хворых, і ведаў, аб чым з імі размаўляць, бо сам прайшоў праз гэта. Субота гэта быў дзень для яго сям'і, для яго блізкіх, дзяцей. Нядзеля, дзень адпачынку, калі разам ішлі да касцёла, пазней нейкая сямейная супольнасць са сваімі блізкімі. Стаўся бяднейшы, стаўся убогім, а чалавек без веры сказаў бы, стаў глупым. Гэта анкалогія хіба яму на розум паўплывала. Хто адмаўляецца працаваць у добрых фірмах? Хто адмаўляецца зарабляць грошы? Хто адмаўляецца забяспечыць свой сённяшні дзень, заўтрашні дзень? Гэта нелагічна, гэта не мае сэнсу. Так, без веры гэта не мае сэнсу. І бачым Езуса, які ў сваім жыцці, пачынаючы ад нараджэння аж да крыжа, зрабіў менавіта вельмі шмат такіх па-людску бессэнсоўных рэчаў, якія нас узбагацілі, якія далі нам прыклад, якія маюць моц змяняць нашае жыццё. Малітва, прастата жизни, убогасць, мая свядомасць прыналежнасці да Бога. Христос, якога упершыню бачым у Бетлеемскай стайні, так як і калі распяты на крыжы, заўсёды застаецца убогі, адначасова прыносячы ў гэтым сваім убостве чалавецтву вялікія скарбы. Гэта і есть тое багацце, якое мы можам сёння адкрыць. Гэта і есть тое багацце, якое мы пазней адкрываем у сакраментах, паяднанні, споведзі, святой камуніі. І ўжо так на дэсерт, ужо на заканчэнне, ведаю, што доўга, завтра будзе карацей, у нядзелю зусім коротка, падчас менавіта нашага малітоўнага чування, калі адкрываем гэтае багацце Хрыста, якое мае кожны з нас, мы можам адкрыць яшчэ адзін важны дар. Давер, з якім Бог да нас выходзіць. Давер Бога, які, зноwu ж пачынаецца ў Бетлееме. Нараджэнне Езуса было настолькі звычайным, настолькі простым, што нават цяпер таксама людзі не вераць, што гэта быў Бог. Бог усемагутны там на зямлі, як мы чыталі і маліліся цяпер. Веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага Стварыцеля, неба і зямлі, усяго бачнага, небачнага, суддзя, той, які там дзесьці далёка будзе судзіць, валадарыць, падтрымліваюць існаванні. І вось гэты Бог нараджаецца ў стайні. Гэта праблема юдэяў і мусульманаў. Шануюць Езуса Христа, вызнаюць яго як прарока, але не вызнаюць ім Бога. Бог не можа нарадзіцца ў стайні. Гэта не месца для Бога. Бог у святыні, у Іерусаліме, таму ты не сын Божы. Бог не можа памерці на крыжы. Крыж – гэта кара смерці, прылада смерці найгоршых злодзеяў. І для мусульманаў гэта рэч, якія не могуць зразумець сваім розумам, інтэлектам, і таму уважаюць Хрыста за настаўніка, за прарока, але не за Божага Сына, бо Божы Сын не можа так закончыць сваё жыццё. Але мы, хрысціяне, ведаем, што гэта быў не канец, правда? Уже праз некалькі тыдняў святы пасхальныя і рэкалекцыі, якія аб гэтым нам нагадваюць, што менавіта такім убогім і простым было нараджэнне і прысутнасць, уваход у гісторыю чалавецтва Езуса, уваход, які таксама можам дасведчыць тут і цяпер праз нашу малітву простым і звычайным, каб мы не баяліся яму давяраць, каб мы не баяліся зблізіцца да яго, бо хто ж можа баяцца маленькае дзіцятка, якое ляжыць у жлобе?
Хто ж можа баяцца чалавека, прыбітага да крыжа, які не праклінае, а маўчыць і аб чымсьці размаўляе са сваім айцом. Каб мы не баяліся веры, не баяліся свайго хрысціянства. Вы ведаеце, як ёсць наказы любові, якія сёння прагучалі ў літургіі слова: любі бліжняга як самого сябе, Бога з усіх сваіх сіл, свайго сэрца. Здаецца, перад тым, як кагосьці палюбіць, то спачатку трэба камусьці давяраць. Ну не было бы вас тут, каб вы не давяралі ксяндзам. Ксёндз пробуе запрашае на рэкалекцыю: не, нейкі падвох, не трэба ісці, лепей праверыць, што гэта такое. Но не было бы нармальных адносін у сям'і, калі б не давяралі адзін аднаму. Ну няма нармальных адносін у працы, не важна, што вы робіце, чым займаецеся, калі няма даверу. Любі бліжняга як самого сябе, давярай бліжняму як самому сябе. Любі Бога з усяго свайго сэрца, душы і так далей. Давярай Богу з усяго свайго сэрца, душы і сіл. І менавіта образ, які тут неприпадкова, хто звярнуў увагу вельмі добра, образ Єзуса милосердного. Ведаеце яго, правда, под яким што написано? Єзу давяраю табе. На польскай мове, але ўсе прачыталі па-беларуску вельмі добра. Єзу давяраю табе. Образ польскага санктуарыя пад Кракавам, святая сестра Фаустына Кавальская, якая ў крытычны момант для чалавецтва, Другая сусветная вайна, між іншым, якая была прадсказана Маці Божай у розныя моманты, дае образ Єзуса не толькі милосерднага, а Єзуса, які заклікае, каб мы яму даверыліся. І вся наша хрысціянства, ўся наша вера асаблівым чынам падкрэслівае гэта час вялікага посту і пасхальныя святы, гэта давер Бога да мяне, да цябе канкрэтна, браці і сестра. Перад тым, як людзі напісалі мастак гэтыя словы «Єзу давяраем табе», перад тым, як мы пачалі маліцца гэтай каронкай, першым, хто гэтыя словы з другога боку алтара, з другога боку іконы напісаў Єзус, што я табе, чалавечы, давяраю. Наколькі? Натолькі, што пасылаю табе майго сына. Наколькі? Настолькі, што кожны раз буду адпускаць табе грахі ў канфесіянале. Насколькі? Настолькі, што буду карміць табе хлебам жыцця. Насколькі? Настолькі, што аддам жыццё сваё за цябе. Вось гэта наш Бог, вось гэта хрысціянства, вось гэта вера, у якой мы трываем, аб якой, можа, не раз забываемся. Прыклад з лагеўнікаў, з гэтага санктуарыя, апошні прыклад сем'яніна, чалавека, мужчыны, які паехаў там у вольны дзень ад працы са сваёй сям'ёй. Ну і дзеці пабеглі дзесьці там па сваіх справах, па склепах, касцёльных склепах, жонка дзесьці там таксама пашла памаліцца, і гэты мужчына, муж сям'і, отец дзяцей застаўся сам на сам менавіта перад гэтым вобразам «Єзу давяраю табе». Ну і дзеці хутка не вярталіся, жонка таксама, ну і нейкая такая нелоўкая цішыня і час, каб падумаць, каб сабраць думкі. Ну і так глядзеў на гэты вобраз, як пазней сам распавядае, урэшце рэшт амаль пакрычаў, што «Єзу, я не давяраю табе, Єзу, я не давяраю табе». Гэты час, калі мог падумаць, калі мог застацца сам сабой, аказалася, быў такім добрым часам рахунку сумлення, калі, маючы крэдыт, які павінен сплаціць, канфлікт са сваім дырэктарам працы, нейкія маленькія канфлікты, там сямейныя, но бачучы перад сабой вобраз, што «Єзу давяраюся табе», но зразумеў, што ён не давярае зусім, бо «Пане Єзу, ну ты маіх крэдытаў не сплаціш, Пане Єзу, ты касцёл за мяне не пабудуеш, Пане Єзу, ты мае хваробы, ну як, вылечыш ці не вылечыш, ну невядома, Пане Єзу, ну адносіны ў сям'і ты таксама, ну дзе, я малюся, кажу, і нічога, Єзу, я не давяраю табе». Пазней цікава, іншы святар скаментаваў гэтае здарэнне, што каб такія словы сказаць Пану Богу, што я табе не давяраю, ведаеце, то трэба давяраць яму. Паспрабуйце падысці да свайго дырэктара ў фірме ці ў працы, сказаць: «Шановны спадар, я вам не давяраю. Тое, што вы робіце, гэта нейкая марная справа. Трэба давяраць Пану Богу, каб сказаць яму гэтыя словы. І час рэкалекцыі менавіта няхай будзе такім часам, калі задам сабе пытанне, наколькі давяраю Богу, наколькі менавіта адкрыты на яго, адчынены на яго прысутнасць, на ягоныя словы, адколькі вера для мяне нясе радасць, адколькі гэтая Божая логіка такога убогага і простага жыцця смакуе мне і падабаецца. Для гэтага мужчыны
такий момент зустрічі з самим собою вельми трудний, момент бунту, стався моментом його нагортання і радості, не дійшов від віри. Не бойтесь Богу задавати трудні питання відносно коронавіруса, відносно кризисів, відносно усього того, що турбує ваше серце. Бог любить добрі і трудні питання. Бог, який сам пережив ці віруси, труди, тяжкості і врешті-решт смерть на крижі, но не абиякові до того, що ми тут і тепер переживали. Нехай з цими розважаннями відпущу вас уже на сьогоднішній день. Буде пісня під збору вірування. Нагадаю, час молитви, час, коли відкриваємо багаття, яким одорває нас Христос, яким несе наша віра, час убогий, запрошення до убогості і простоти у свою віру, у своєму житті і безконечний довір до Бога, безконечний довір до Бога, який станеться ключом на розгляд трудних справ у нашому житті. Так сталося, що несколько днів тому назад закончив свою послугу у Пінській семінарії як форматор і був перенесений у Брест як душпастер уже у звичайну парафію. Кажу це, щоб зазначити, куди будуть призначені ахвяри. У Бресті від понеділку розпочинаємо працю душпастерства для особов глухонемих. Там є дві супольності сестер, кармелітанок, які кілька днів тому назад відкрили дитячий садок для дітей, і сестри Шаритки, які іменно у Вахозі зібрали волонтерів на ці курси душпастерства глухонемих. Тому ахвяри, які ви зложите, будуть іменно призначені для цих монастирських супольностей душпастерства глухонемих, сестри Шаритки і такий дитячий садок, праця з дітьми, з молодежью для сестер кармелітанок, що вже тепер вам від серця дякую. Здається, по плану пісня. Номер 201.